Крэмль змяняе амбасадара ў Менску свайго блізкага супрацоўніка старшыню вышэйшай рады партыі «Адзіная Расія» да паўнамоцнага прадстаўніка Расіі ў кантактнай групе па урэгуляванні сітуацыі ва ўсходняй частцы Украіны Барыса Грызлова. Пуцін кідае на адказны ўчастак са шматлікімі праблемамі. Да нашага эфіру далучаецца палітолог Валер Карбалевіч. Вітаю, Валер. Добрый вечер. Вось як вы ацэньваеце, гэта яшчэ не да канца прызначэння, бо мы чакаем, пакуль Владзімір Пуцін падпіша гэтае прызначэнне, але ўсё кажа пра тое, што хутчэй за ўсё Барыс Грызлоў прыедзе ў Менск. Вось як такі святочны падарунак з Крэмля вам? Я хочу нагадаць, што літаральна за 3 гады гэта уже чацвёрты амбасадар России ў Беларусі з'явіўся. Яны так ліхаманкава мяняюцца, што таксама сведчыць пра тое, што беларуская тэма, беларускі кірунак даволі важны, і таму ідзе пошук некай фігуры, якая поўнасцю задавальняла і Пуціна, і поўнасцю задавальняла вырашэнне тых задач, якія ставіць Крэмль на, скажем так, беларускім кірунку. Так, сапраўды, такая фігура, як Барыс Грызлоў, гэта даволі такі цяжкавагавік. І гэта значыць, што Беларусь у замежнай палітыцы России павялічвае сваю палітычную вагу. І таму дзеля таго, каб Беларусь выконвала тую ролю, якую ёй адводзіць Пуцін, патрэбен такі цяжкавагавік. Барыс Грызлоў найперш будзе мець магчымасць наўпрост камунікаваць з Владзімірам Пуцінам, што даволі важна. І я думаю, што Москва хацела б бачыць адносіны Беларусі з Расіяй прымерна такія ж, як адносіны, якія мелі з Савецкім Саюзам краіны былога сацыялістычнага блоку, сацыялістычнага лагеру. Калі, скажем, амбасадар Савецкага Саюза быў другім цэнтрам улады, цэнтрам уплыву ў сацыялістычных краінах. І я думаю, што ідэальны варыянт быў бы менавіта такі. Расія паспрабавала менавіта такі ход зрабіць, калі прызначылі Міхаіла Бабіча. Але ўзнік востры канфлікт паміж афіцыйным Менскам і Бабічам, і яго давялося адклікаць. Я асцерагаюся, каб не было паўтарэння той гісторыі з Бабічам. Я акурат пра гэта хацелася запытаць, бо мы бачым, што апошнім часам на гэта фатэлі амбасадара прызначаюць такіх досыць важных персонаў. Мы памятаем Бабіча, пра якога мы таксама шмат размаўлялі ў студыі Белсат, абмяркоўвалі, што гэта такі бультэр'ер Пуціна. І цяпер некаторыя прызначэння Грызлова спараўноўваюць з прызначэннем Чарнамырдзіна ва ўкраіну. Ці вы пагаджаецеся? Можна, зразумела, і такія паралелі праводзіць. Сапраўды, Чарнамырдзін ва ўкраіне быў чалавекам, які меў даволі моцны уплыў на палітыку. Справа ў тым, што дасюль у беларуска-расійскіх адносінах роля амбасадара была невялікая. Калі быў амбасадар Александр Сурыкаў, ён быў 7-8 гадоў, і ён увогуле мала ўплываў на беларуска-расійскія адносіны, таму што беларуска-расійскія адносіны ішлі, скажем так, паміма Міністэрства замежных спраў. А амбасадар гэта з каманды МЗС. Але потым сітуацыя памянялася, і цяпер мы бачым, што фігуры, якіх Крэмль прысылае ў Беларусь, яны маюць значную палітычную вагу,
И это означает, что, еще раз подкрещиваю, роля Беларуси в замежной полиции России узрастае. Асабліва сёння, калі Россия устала на путь, на шлях конфронтации с Заходом, и в этом плане роля Беларуси вельмі вялікая, бо это практически один союзник России, які готовы падтрымаць Россию такой замежна-палітычнай лініі. Спадар Валер, скажыце, калі ласка, а вось як вы думаеце, якія заданні дасць Владзімір Пуцін Барысу Грызлову? Вось што ён змусіць рэалізаваць? Тут з'яўляюцца пэўныя думкі пра стварэнне парламенту супольнага. Вось на вашу думку, з якой місіяй яго выпраўляе Владзімір Пуцін у Менск? Ну, бачыце, парламент... Нормального парламента нема ні ў Беларусі, ні ў России. Навошта патрэбен парламент, так сказать, союзной державы, я не вельмі разумею. Я думаю, что задача Грызлова будет повеличение уплыву России на Беларусь, повеличение залежности Беларуси от России. И этот процесс повинен ладиться поступово, крок за кроком. І вось менавіта ачоліць гэтую тэндэнцыю і павінен будзе Барыс Грызлоў. А ці быць можа так, што акурат Барыс Грызлоў гэта добрая асоба, каб дапамагчы ў двукоссі вырашыць палітычны крызіс, які зараз ёсць у нашай краіне, на карысць Расіі, натуральна. Всё ж такі это вельмі ўплывовая фігура. Бачыце, для вырашэння палітычнага крызісу патрэбна прыняць такія захады, як спыненне рэпрэсій, вызваленне палітвязняў, пачатак дыялогу з апанентамі. Дык калі сама Расія праводзіць такую ж палітыку, як Александр Лукашенко адносна сваіх апанентаў, то чаму Грызлоў павінен тут, у Беларусі, неяк падштурхоўваць Лукашенку да такой лібералізацыі. Я з цяжкасцю гэта ўяўляю, гэты тренд, і вось тое, што Лукашенко заявіў, што не будзе праводзіць датэрміновых выбараў, мне падаецца, гэта азначае, што Расія перастала моцна ціснуць на яго ў гэтым кірунку. Таму вось якраз рашэнне гэтай задачы наўрад ці патрэбна Грызлову. Я яшчэ хочу зачытаць тут одну цытату Барыса Грызлова. «Мы, рускія, жадаем жыць у сяброўстве з іншымі, і гэтая рыса не ўласцівая іншым нацыянальнасцям». Дарэчы, вось Барыс Грызлоў вядомы такімі афарызмамі, можна сказаць, сваімі досыць цікавымі выказваннямі. Вось што азначае такое выказванне, што мы жадаем жыць у сяброўстве з іншымі, і гэтая рыса не ўласцівая іншым нацыянальнасцям. Гэта мае нейкі сэнс? Бачыце, гэта звычайны прапагандысцкі тэзіс, які мала мае агульнага з рэальнасцю, власна кажучы, як і любыя прапагандысцкія пастулаты. Дзякуй вам вялікі. Будзем сачыць за тым, што прывязе Барыс Грызлоў у Менск. Палітолог Валер Карбалевіч быў з намі на сувязі. Дзякуй вам вялікі, спадар Валер.